Размаўляць руками і чуць вачыма. Магілёўскія сацработнікі пачалі вывучаць мову жэстаў. Пасля курса занятку яны змогуць быць на роўных з тымі, хто мае парушэнні слыху. Курсы па вывучэнні мовы глухіх арганізавалі ў цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва Ленінскага раёна Магілёва. Спасибо. Кулак. Спасибо. У цэнтры сацабслугоўвання Ленінскага раёна атрымліваюць дапамогу больш за паўсотні людзей з парушэннямі слыху. Яго работнікі вырашылі стаць бліжэй да сваіх падапечных і пачалі вывучаць жэставую мову. У першай групе 12 чалавек. Курс разлічаны на 20 гадзін. Сурдаперакладчык цэнтра выкладае, сацработнікі вучацца. Спачатку дактыль, азбуку глухіх, потым словы і сказы, каб на роўных быць з тымі, каму можа спатрэбіцца іх дапамога. Вот так. Так, дела. Как дела? Дела. Спасибо. Спасибо. Гэта першы падобны вопыт у Магілёве. Курсы бясплатныя, прычым жэставую мову вывучыць могуць не толькі сацработнікі, усе, хто жадае. Допустим, вот у нас спецшкола Бабруйскі, дзе абучаюць, да? Они же там дзеткі вучацца, а бабушка і мама здесь. А ім же нужна абщацца. Вот, пожалуйста. Могут приходить, я могу им показывать, чтобы было понятно. И для себя интересно. Ну и сталкиваешься на улице, тоже в транспорте, в поликлиниках бывают такие люди. Поэтому очень интересно для самой себя это научиться и понимать таких людей. Чтобы потом, если что, помочь? Да, чтобы помочь, да. Чтобы помочь, знать, что они хотят, что им нужно. Олеся Рыбалка, Александр Тарасов, новини региона.